боюсь, я такой обряд боюсь. Ты не бойся, гэта ж смачна. Стань вось там, все буде бачно. Булка, смачна і гулка, свята іде, хліб на столі, свята іде, хліб на столі. Петуси, бабуси, лететь, смотреть, крылатые гуси. Ой, Ганна, хоча, каб мы тусили? Давай тусить, коли просили. Народны фальклор усведамляецца сучасным грамадствам як значны фактар духоўнай пераемнасці пакаленняў. Фальклору адводзіцца ўсё больш прыкметнае месца ў выкананні задач маральнага і эстэтычнага выхавання, развіцця творчых здольнасцяў падрастаючага пакалення. Выключна вялікае значэнне ў развіцці традыцыйнай духоўнай культуры беларусаў мелі народныя абрады. Імі суправаджаліся асноўныя падзеі грамадскага і сямейнага жыцця. Асабліва паэтычнымі і маляўнічымі былі сямейныя і календарныя святы. У беларускім народным календары ёсць некалькі дзён, прысвечаных хатнім птушкам, з якіх асабліва выдзяляецца гусі. Перш азначаюць прысвятак Марцін, прыпадае на 25 кастрычніка, а вось Апанасія святкуюць аж на 31 студзеня. Гэтыя святы устаноўлены ў гонар аднайменных святых, якія лічыліся апекунамі свойскай птушкі. Звычайна, у канцы кастрычніка усталёўвалася халоднае, марознае надвор'е, падчас якога птушка пачынала губляць вагу. Таму бліжэй да дня святога Марціна і пасля яго пачыналі рэзаць гусей. А ў сам гэты дзень у некаторых мясцовасцях наладжвалі кірмашы, каб прадаць лішку і набыць патрэбнае для гаспадаркі. На ўсходзе Магілёўскай вобласці, недалёка ад мяжы з Расіяй, ёсць невялікі раён, дзе жывуць працавітыя і таленавітыя людзі. Бадай, кожны рэгіён нашай краіны мае сваю культурную фішку, фальклорную або этнаграфічную. Ёсць яна і ў Касцікойскага раёна. Гэта гусінае свята. Адрадзілі яго мясцовыя жыхары аграгарадка Белая Дуброва і работнікі культуры. Таму мы завіталі сюды, каб узяць інтэрв'ю у Цыганковай Антоніны Владимировны. Гусиное свято в данный момент считается брендом нашей именно Белой Дубровы. Но очень много лет назад, в 1998 году, со мной работала здесь моя сестра, она была директором, я была художественным руководителем. Мы этот обряд обновили, возродили его. Помогала нам в этом наша куратор Иркина Людмила Ефимовна. Мы с ней придумали сценарий, где-то взяли элементы именно с того, как растить этих гусей, и придумывали элементы игровой программы. Это были и гусиные бега среди гусей, и такой мы придумали обряд деления гуся. Потом у нас мы сделали как кермаш такой господыни, три господыни, Иваниха, Михаленчиха и Сарадымиха. Они спорили, значит, чья гуся лепшая. В данный момент это вот гусиное свято, уже мы проводим его всегда в конце года. Обычно это ноябрь месяц. А по правилам этот праздник проводится 31 января, это Апанасия. Вот сейчас мы хотим пригласить вас, приезжайте, у нас 21 ноября будет районный праздник, гусиное свято, который будет проходить на площадке возле Дома культуры. Поэтому ждем вас всех к нам в гости на этот праздник. Дивный гость, забег у нас гусиный ёсть, ты зараз сам усё побачиш. Зараз пабываць на гусіным свяце можна не толькі зімой. Удзельнікі мастацкай самадзейнасці паказваюць яго элементы на розных раённых, абласных і рэспубліканскіх мерапрыемствах. Каб сучасныя дзеці ведалі свята, імкнуліся перадаваць складзеныя традыцыі сваім дзецям, прымнажаць славу Касцікойскага раёна і заўсёды з ахвотай прыязджаць на сваю малую радзіму, у лістападзе 2019 года у рамках свята адбылося адкрыццё арт-аб'екта з аднайменнай назвай «Гусінае свята». Вёска Белая Дуброва размешчана на берагах дзвюх рэчак, таму тут спрадвеку гадавалі гусей, і да гэтага часу гэтая птушка тут у пашане. А ў Белай Дуброве гусей заўжды было больш, чым дзе ў Касцікойскім раёне. І недарэмна, бо тут для гэтай птушкі раздольна. Як кажуць, у досыць і вады, і травы.
Раней гусей разводзілі ў кожным двары. Статкі даходзілі да сотні галоў ці дзюбак. Хоць цяпер птушкі стала значна менш, але ў гэтай мясцовасці яна па-ранейшаму застаецца галоўнай дамашняй птушкай. Такім чынам, гусінае свята своеасаблівы брэнд Касцякоўшчыны, гісторыя якога выйшла ўжо далёка за межы нашага раёна і дапамагае захаваць творчую самабытнасць і арыгінальнасць. А гусі з Белай Дубровы, нібы сапраўдныя артысты, здзіўляюць публіку ў розных гарадах нашай краіны. З такім размахам гусінае свята не праводзіцца больш нідзе.